Увага кіроўцы ў сувязі са святочнымі мерапрыемствамі, прысвечанымі дню перамогі. Заўтра у другой палове дня ў цэнтры Менску часова закрыюць рух. Па праспекце Незалежнасці на ўчастку ад вуліцы Янкі Купалы да праспекта Машэрава нельга будзе праехаць ад 13 гадзіны, а пазней ад 16 закрыюць яшчэ шэраг вуліцаў. Вітаю ў аб'ектыве, Віталь Бабін, і сёння ў нас. Не бывае колькасць аўтобусаў і аўтамабіляў на мяжы еўразвязу і Беларусі ізноў чэргі. Дэлегаты ў каардынацыйную раду хочуць скасаваць гэтыя праблемы. У нас ёсць план працы з амбасадамі. Я думаю, што мы яго ў хуткім часе прадставім усім. Польскія памежнікі затрымалі расійскага вайскоўца, які дэзертаваў проста з украінскага фронту. Это весьма такая специфическая история, прям скажем. И этой спецификой многие пользуются. Дзень памяці і замірэння ў Еўропе і Украіне узгадваюць ахвяраў Другой сусветнай вайны. Памяць пра Другую сусветную вайну у якасці вялікай айчыннай узята на ўзбраенне для развязвання новых войнаў. Улады Берліну часова забаранілі выкарыстоўваць расійскую і ваенную сімволіку каля савецкіх мемарыялаў у 3 парках нямецкай сталіцы. Ідзецца пра расійскія сцягі, георгіўскія стужкі, уніформу, ваенныя песні ды маршы, так званыя Z-сімвалы і да таго падобнае. Забарона будзе дзеяць сёння і заўтра, калі свет адзначае заканчэнне Другой сусветнай вайны. У некаторых краінах святкуюць 8 траўня, а ў іншых 9. З Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сёлета ўпершыню 8 траўня Украіна афіцыйна адзначае заканчэнне самай страшнай вайны мінулага стагоддзя. Амаль 80 гадоў свята звалася Днём перамогі, і украінцы ладзілі яго 9 числа. Змена адбывалася паступова і завяршылася з пачаткам поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. После 22 года уже мы вышли не на только декоммунизацию, а уже и деколонизацию. И поэтому волевым решением президента Зеленского в прошлом году отказались от 9 мая и вышли на европейский параметр. Як жа так сталася, што перамога адна, а даты розныя? Імаверна, рэч у тым, што капітуляцыя нацысцкай Нямецчыны набыла моц 8 траўня а 23 гадзіне 1 хвіліне паводле сярэднееўрапейскага летняга часу. У Маскве гэта была ўжо першая хвіліна 9 траўня. Але гісторык Александр Пашкевіч мяркуе, што прычына выключна ідэалагічная. Савецкі Саюз выйграў эту вайну летні не адзін, без дапамогі істотнай саюзнікаў заходніх. Пра ленд-ліз і іншыя моманты звычайна так згадвалася мімаходзях, пра нешта другаснае. Падкрэслівалася гэта тое, што ў Савецкага Саюза была свая вайна. Літва 8 траўня адзначае Дзень памяці ахвяраў Другой сусветнай вайны. Ён звычайна праходзіць без вялікіх дзяржаўных святкаванняў. Литва как бы не участвовала. Конечно, отдельные граждане, они участвовали как в основном в советской стороне, 16-й дивизия там, или там некоторые соединения в 1944 году. Пры гэтым літоўцы падкрэсліваюць, перамога над нямецкім фашызмам не зрабіла іхную краіну вольнаю. Вторая советская оккупация, вот так это называется, и она, конечно, как бы продолжила военные действия до 1953 года. Партизанское наше сопротивление длилось довольно долго после этой даты. У самой Еўропе гістарычную падзею 1945 года згадваюць у розныя даты і называюць па-рознаму. У Даніі і Нідерландах дзень вызвалення 5 траўня. 8 у Польшчы адзначаюць нацыянальнае свята перамогі і свабоды. У краінах Балтыі дзень памяці, а ў Вялікай Брытаніі дзень перамогі ў Еўропе. У Расіі дзень перамогі 9 траўня. Россия опошляет праздник 9 мая. Вот. Зачем вы этих детей наряжаете в военные обмундирования, там коляски, из колясок делаете танки и так дальше? Это что? Вы так радуетесь войне?
Беларусь, як Расія, Казахстан і некаторыя іншыя былыя савецкія рэспублікі святкуе дзень перамогі традыцыйна. Пафасна, на высокім дзяржаўным узроўні. На думку гісторыка Пашкевіча, гэта пытанне гістарычных каштоўнасцяў. Пытанне стаіць рубам, што мы ці з гэтымі, ці з тымі. Таму тыя людзі, якія выказваюцца за еўрапейскі выбар, я думаю, што мусіць прыходзіць да таго, што наша дата – это 8 траўня. Між тым Лукашенко паляцеў у Маскву на заўтрашні парад з нагоды 79-й гадавіны Дня перамогі. У праграме пераможная прамова Пуціна і дэманстрацыя вайсковай тэхнікі на Краснай плошчы. Марына Яновіч, Белсат. Вяртаемся да паўсядзённасці. Сілавікі затрымалі 23 працаўнікоў будаўнічых і аграпрамысловых прадпрыемстваў за хабарніцтва. Як сцвярджае адзін з затрыманых, на пасадзе галоўнага энергетыка унітарнага прадпрыемства ў перыяд з кастрычніка 23 года да леташняга студзеня ён атрымаў хабарам каля 800 рублёў. Напярэдадні Генеральная прокуратура Беларусі заявіла пра завядзенне 15 крымінальных справаў на кіраўнікоў будаўнічых і аграрных прадпрыемстваў паводле артыкулаў аб атрыманні хабараў. Нібыта яны за грошы залагоджвалі пытанні набыцця ды абслугоўвання тэхнікі. Нелегальны перасек беларуска-польскую мяжу меў пры сабе вайсковыя дакументы. Польская памежная служба затрымала расійскага дэзертыра, які ўцёк з вайны ва ўкраіне. Расійская амбасада ў Варшаве заявіла, што польскія ўлады іх пра гэта не паінфармавалі. Які лёс чакае расейца, высвятляў Вітаўт Сіўчык. Незвычайныя ўцёкі. Польская памежная ахова напаткала дэзерціра з расійскага войска, які збег з фронту ва ўкраіне. Функцыянарыша з падляскага аддзелу стражы гранічнай. Працаўнікі падляскага аддзелу памежнай аховы затрымалі 41-гадовага мужчыну, дэзерціра з расійскага войска, які нелегальна перайшоў мяжу з Беларусі ў Польшчу. Цяпер праводзяцца адпаведныя дзеянні. Паводле інфармацыі радыё РМФ-ФМ, гэтай справай зацікавілася агенцтва ўнутранай бяспекі. Польскія органы спраўджваюць, якая была рэальная мэта расійскага ўцекача. Ці збіраўся ён застацца ў Польшчы, ці перамяшчаўся далей на захад, і ці не меў ён задання шпіёніць альбо ладзіць дыверсіі. Думаю, что и польские власти, и власти Евросоюза, и люди из НАТО, они будут очень-очень осторожно и внимательно смотреть на этого же человека. И чем это закончится, мы пока еще не знаем. Яшчэ ў 2022 годзе, калі Пуцін аб'явіў гэтак званую частковую мабілізацыю, польскія ўлады не былі ахвотныя прымаць дэзерціраў з Расіі. Не закладamy przyjmowania obywateli rosyjskich. Мы не плануем прымаць расійскіх грамадзянаў, якія дагэтуль падтрымлівалі рэжым Уладзіміра Пуціна, а цяпер раптам, як паўстала перспектыва, што ім самім давядзецца не толькі на словах падтрымліваць рэжым, але і апынуцца на фронце, дык яны раптам робяцца вялікімі дэмакратамі і плануюць пакінуць Расію. Паводле медыяў, расійскі жаўнер трапіў на тэрыторыю Польшчы ў цывільным адзенні, без зброі, праз канал нелегальнай міграцыі, арганізаваны рэжымам Лукашэнкі. Да таго ж, ён мог добраахвотна пайсці на вайну супраць Украіны, паколькі пры ім знайшлі вайсковы кантракт. Тым не менш, тэарэтычна, гэты чалавек можа атрымаць прытулак у Польшчы, нягледзячы на ранейшыя палітычныя дэкларацыі. Мы видим, что много раз заявляли, скажем, Германия и Франция о том, что они готовы принимать российских дезертиров, что не привело к никаким последствиям. Мы не видим волны дезертиров в этих странах. По той простой причине, что бюрократически, юридически реализовать это намерение оказывается очень нелегко. Як звяртае ўвагу прадстаўнік праекту «Ідзіце лесам», ані праваабаронцы, ані захад не могуць адказаць на пытанне, якая будучыня чакае расійскіх вайскоўцаў, што вырашаць пакінуць службу. Працуе галоўны аргумент – вы не будзеце забойцамі. І часта гэтага дастаткова для адважных рашэнняў. Арганізацыя сцвярджае, што дапамагла пазбегнуць удзелу ў вайне ўжо прыкладна 30 тысячам расейцаў. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Тым часам затрыманыя арганізатары нелегальнай міграцыі ў еўразвяз праз Беларусь. Міжнароднай злачыннай групоўкай кіраваў грамадзянін Сірыі. З сакавіка 21 да лістапада 23 года на нелегальнай міграцыі ён зарабіў сама меней 1 мільён 670 тысяч еўро.
Затрыманне чальцоў злачыннай групоўкі праводзілася ў рамках міжнароднай аперацыі, удзел у якой у тым ліку брала памежная ахова Польшы. Асноўных арганізатараў узялі ў шэрагу заходніх краінаў – Нямецчане, Польшы, Нідерландах, Літве, Латвіі, Эстоніі і Швецыі. Паводле інфармацыі памежнай аховы Польшы, за 2,5 года злачынцы здолелі перавезці з Беларусі ў еўрапейскія краіны каля 3,5 тысяч нелегальных мігрантаў з Сірыі, Йемену і Іраку. Пры гэтым сцвярджаецца, што каля 30 мільёнаў долараў у крыптавалюце прадстаўнікі злачыннай групоўкі пералічылі тэрарыстычным арганізацыям Хізбула і палестынскі ісламскі джыхад. Дзесяткі аўтобусаў і сотні аўта з беларусамі ўжо другія сотні чакаюць свае чаргі, каб трапіць у Польшу. Раней звыклая паездка ў Беласток ці Варшаву сёння ператварылася ў шматгадзінны марафон. Што адбываецца на мяжы, ці ёсць шанец у беларусаў на паляпшэнне сітуацыі? Падрабязней Александр Дегтяров. Велізарная чарга ўтварылася ў пункце пропуску Берасце-Тэрэспаль на беларуска-польскай мяжы. Па звестках Дзяржпамежкамітэту Беларусі 420 легкавых аўта і 70 аўтобусаў знаходзяцца ў зоне чакання на выезд з краіны. Колькі займае падарожжа з нашай краіны ў Еўропу, дзеляцца карыстальнікі адмысловага тэлеграм-каналу. 18:47 траўня пад'ехалі да мяжы на аўтобусе і былі 40-выя 50-е ў чарзе. Складана падлічыць. 15:00 8 траўня выехалі ў Польшчу. Агулам 20 гадзінаў і гэта з улікам перасадкі ў 7-й аўтобус у чарзе. Мы стаялі на аўтобусе роўна сотні. Выехалі учора о 9:40 раніцы. Праход праз мяжу з улікам таго, што пераселі ў аўтобус, які стаяў наперадзе, 21 гадзіна. Аднак ёсць меркаванне, што гэта занадта нізкая плата за тое, што дазваляе сабе чыніць рэжым Лукашэнкі як унутры краіны, гэтак і з краінамі-суседзямі. Гэтак былы прадпрымальнік і блогер Александр Кыноровіч выказаўся ў сваім фэйсбуку, што не мае жалю да тых, хто прастойвае на мяжы. І сваё меркаванне патлумачыў у праграме «Двубой» на Белсаце. Калі я гляжу на гэтую мяжу, там, у меня шмат близких моих переезжае, но там 3 гадзіны, 7 гадзін, 12 гадзін. Гэта вельмі малая плата за тое, што адбываецца з краінай, за тое, што адбываецца в Украіне, і таму, прабачце, я не магу іх шкадаваць. Не таму, што яны дрэнныя, не таму, што яны засталіся там, а я застаўся здесь. Не. Утварэнне чэргаў на беларуска-польскім пераходзе Берасце-Тэрэспаль пачалося летась у лютым, калі ўрад краіны вырашыў закрыць пункт пропуску ў Баброўніках. Гэткую захаду прынялі ў адказ на прысуд журналісту і актывісту польскай меншасці ў Беларусі Анджею Пачобуту. Главные такие условия, при которых польское правительство может открыть 4 пропускные пункты, которые остаются закрытыми пока. Это свобода для Анджея Почобута и политзаключенных. И второе, закончение гибридной войны, міграцыйнага крызіса на граніцы. Пагоршыла сітуацыю з чэргамі і закрыццё 4 з 6 памежных пунктаў на мяжы з Літвой. Летась былі закрытыя 2 пункты ў адказ на магчымыя пагрозы з боку размешчаных у Беларусі наймітаў расійскай прыватнай ваеннай кампаніі «Вагнер». Яшчэ 2 пераходы прыпынілі працу 1 сакавіка. Гэта было выклікана неабходнасцю ўзмацніць кантроль за замежнікамі, якія ўязджаюць у Літву, і правядзеннем больш пільнага нагляду. На жаль, пакуль што вось гэта жалезная заслона працягвае апускацца, і тут такая сітуацыя, што дай Божа, каб яшчэ не зачынілі адзін з тых пунктаў пропуску на літоўскай мяжы, што засталіся. Такія размовы таксама ішлі. Паменшыла магчымасцяў у беларусаў з выездам у заходнія краіны і праз візавыя абмежаванні. Акурат гэтае пытанне ўздымаюць у сваіх палітычных праграмах на выбарах у каардынацыйную раду шэраг ініцыятываў і аб'яднанняў. У пэўнай меры 2020 год смог адбыцца, таму што беларусы былі вельмі моцна уключаныя ў еўрапейскі кантэкст, а не ў расійскі. А зараз з гэтымі ўсіма праблемамі з візамі мы якраз піхаем людзей у расійскі кантэкст. Каб беларусы мелі магчымасць, па-першае, падарожнічаць, па-другое, сустракацца са сваімі сваякамі, па-трэцяе, навучацца і карыстацца ўсім тым, што дае Европа. Для белорусов, которые пострадали от политических репрессий, границы были открыты в любой момент, с любой скоростью, и они могли получать легальные виды на жительство разные.
І каб развязаць візавую праблему, кандыдаты ў каардынацыйную раду прапануюць розныя падыходы. Варта дыпламатычна даносіць наше меркаванне. Так, гэта можа быць не хутка, але варта пра гэта казаць. Самае галоўнае на сёння – гэта сканцэнтраваць увагу беларускага грамадства як унутры Беларусі, так і за межамі, і паказаць, што гэта сапраўды праблема. Никто за нас не будет писать законы, программы, проекты, сидеть, чесать голову и думать: Господи, а как же это мне сегодня помочь бедным белорусам? Нет, мы должны разрабатывать и приходить с готовыми решениями на все уровни власти. Па безвізу беларусы могуць трапіць у такія еўрапейскія краіны, як Паўночная Македонія, Чарнагорыя і Сербія. Аднак з нашай краіны рэйсаў туды няма. Александр Дегтяров, Белсат. Тым часам на мяжы з Беларуссю літоўскія мытнікі затрымалі 2 электрамабілі Tesla Cybertruck. Літоўскі бок заподозрыў, што аўты прызначаліся для экспорту ў Расію, а гэта парушае санкцыйныя захады еўразвязу. Крымінальная служба літоўскай мытні распачала расследаванне на падставе гэтага факту. Кошт 2 электрапікапаў Tesla Cybertruck 2023 года выпуску перавышае 200 тысяч еўро. Паводле літоўскай мытні летась кожны другі аўтамабіль, даражэйшы за 50 тысяч еўро, які паводле дакументаў накіроўваўся ў Беларусь, Казахстан або Узбекістан, пазней трапляў на расійскі рынок. У канцы красавіка Tesla Cybertruck была заўважаная на вуліцах Менску. Машына накіроўвалася ў Расію. Заснавальнік Moscow Tesla Club Алексей Ярамчук казаў, што збіраецца прыганяць у Расію праз Беларусь некалькі такіх Теслаў штотыдзень. Палітычныя рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца ні на дзень. У Віцебску на 15 сотняў арыштавалі доктара за нібыта падтрыманне Украіны ў чат-рулетцы, а ў берасці мужчыну затрымалі за ўдзел у пратэстах у жніўні 20-го. Паводле якога артыкулу яго абвінавачваюць і ў якім статусе ён цяпер невядома. Таксама рэжым працягвае ўзмацняць ціск на ўжо асуджаных палітзняволеных. У гомельскай жаночай калоніі палітзняволеную Насту Лойку пазбавілі грашовых пераводаў ад сваякоў, а лісты яна атрымлівае толькі ад маці. Паводле крыніцы радыё «Свабода» Наста шмат працуе, працягвае прытрымлівацца веганскай дыеты і чытае шмат мастацкай і гістарычнай літаратуры. Трывожным застаецца стан здароўя зняволенай праваабаронцы. Працягвае расці колькасць экстрэмісцкіх фармаванняў. 3 траўня КДБ Беларусі надаў гэты статус кааліцыі «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду», якая ўдзельнічае ў выбарах у каардынацыйную раду. Агулам у спісе 45 асобаў, якія нібыта маюць дачыненне да палітычнага аб'яднання. Такая хуткая рэакцыя рэжыму на нашу дзейнасць і нашыя палітычныя заявы сведчыць пра тое, што яны адчуваюць ад нас пагрозу. А гэта азначае, што мы робім усё правільна і застаемся сапраўднай дэмакратычнай альтэрнатывай дыктатарскаму рэжыму. Экстрэмісцкімі фармаваннямі прызналі праекты «Народны рэпарцёр» Сергея Пятрухіна і Александра Кабанова, медыа-ініцыятыву «Free Info Bel» і супольнасць «Врачі за правду і справядлівасць». Десяткі палітвязняў тым часам губляюцца ў беларускіх турмах і калоніях. Родныя Максіма Знака, Марыі Калеснікавай, Віктара Бабарыкі не маюць пра іх аніякай інфармацыі ўжо вельмі доўгі час, ні пра іхні стан здароўя, ні пра рэальнае месцазнаходжанне. Этую страшную сітуацыю абмеркавалі прадстаўнікі ААН у Варшаве, а з месца падзею наша карэспандэнтка Аліна Скрабунова. Працоўная група ААН, што расследуе гвалтоўнае знікненне людзей, сабралася сёння ў Варшаўскім інстытуце правасуддзя. Гвалтоўнае знікненне або інкамунікада – гэта парушэнне правоў чалавека, якое прадугледжвае 3 этапы. Пазбаўленне волі дзяржавай, невядомасць лёсу, а таксама месцазнаходжання чалавека. Ахвярамі ў гэтым выпадку прызнаюцца як зняволеныя, гэтак і іхныя сваякі. Такая сітуацыя сёння складваецца з палітычнымі вязнямі ў нашай краіне. Дыскусія ў Варшаве вакол сітуацыі з палітычнымі вязнямі ішла пры ўдзеле Хельсінскага фонду правоў чалавека, прадстаўніцы ініцыятывы «Палітзэк», сястры палітвязня Максіма Знака, спецыяльнай дакладчыцы ў правах чалавека ў Беларусі Анаіс Марэн. Удзельнікі прадставілі факты гвалтоўнага знікнення беларускіх палітвязняў працоўнай групе ААН. У нас нет новостей, и родственники не знают, где они, что с ними уже больше года, уже с февраля 2023 года. Адвокаты не имеют доступа
тоже их сняли лицензии. То есть вот уже когда 14-15 месяцев нет вести от человека. На сёння працоўнай групе ААН вядома пра 6 выпадкаў інкамунікада пасля выбараў 2020 года ў Беларусі. Гэта адсутнасць інфармацыі пра Марыю Калеснікаву, Віктара Бабарыку, Мікалая Статкевіча, Сергея Ціхановскага, Ігора Лосіка і Максіма Знака. Што да апошняга, то ягоная родная сястра Ірына пацвердзіла, што сям'я не мае сувязі з ім ужо 455 дзён. Адваката да яго не дапускаюць. Згодна з апошняй інфармацыяй з калоніі, Максіма Знака трымаюць то ў штрафным ізалятары, то ў памяшканні камернага тыпу. І выпадкаў страты сувязі з вязнямі можа быць болей, але не ўсе сваякі гатовыя апублічваць інфармацыю, бо проста не ведаюць пра магчымасць звярнуцца ў ОАН. Безопасность превыше всего, поэтому кто-то хочет подавать и делать свои кейсы более публичными, кто-то не хочет, это надо уважать. Но, конечно, это один из способов просто привлечения внимания, потому что время идет и проблема уходит с повестки, это натурально. Так что это просто один из способов публично заявить как-то о проблеме, причем можно там делать это не обязательно с полными именами. На сённяшні дзень, 8 траўня, праваабаронцы прызнаюць палітвязнямі да 1500 асобаў і фіксуюць працяг палітычных рэпрэсіяў у Беларусі. Аліна Скрабунова, Белсат. Кампанія Apple правяла першую сёлетнюю маштабную прэм'еру, што атрымала назву Let Loose. Прэзентацыю прысвяцілі пераважна планшетам iPad, якія атрымаліся не толькі значна больш магутнымі за папярэднія, але і самымі тонкімі. Цэны для 13-цалевай мадэлі пачынаюцца ад $1300. Топавую мадэль iPad Pro абсталявалі найноўшым працэсарам, OLED-дысплеем і самым тонкім у гісторыі кампаніі корпусам 5,3 мм. Планшет мае адаптыўны выбліск для якаснага сканавання дакументаў і палепшаную камеру. Галоўная разынка навінкі — новы чып, які паскорыць выкананне задачаў з дапамогаю штучнага інтэлекту. Apple імкнецца укараніць гэтую тэхналогію ў свае прадукты і заняць лідарную пазіцыю на рынку.